Ну что, витаю всех. Упс. Ладно. Ось так, пробачте. Наладим мікрофони у нас тут. Я сподіваюся, що мені чутно. Не вельми моцно сподіваюся. Или что, вітаю Севич, вітаю Потейто. 8-bit Потейто, не Ауч Потейто. Так, давно не бачилися штось. Ну, гэта я тут за стримами, як заўсёды. Як казаць? Нерегулярно. Вось. О, всё, мяне чутно. Цудоўна. Ой, я думаю, што гэта версія для Xbox 360. Гэта версія для PlayStation 5. Вось. У вас там просто картка захопу, и у меня не самая дорогая картка захопу. Вось, таму прабачце, але што ёсць. Вось. У Альсевіча, так, дарэчы, беларусізатор Crysis Remastered я бачыла на сайце, віншую. Верасні будзе Crysis Warhead пераклад. Спін-офф першай часткі. Ты грунтоўна прям падышоў. Да ўсей серыі Crysis, не толькі да асноўных частак, ну гэта добра. Сюжэт маленькі, ну туды хутка. Так, ну што, мы працягваем. Сёння
Так само буде, мені подобається. Маленький от стрим у нас, недовгий. Але понемногу ми ось так будемо її колупати, я думаю. І колись ми справимося. Не бойся. До речі, тут на наступному тижні вже Gamescom. Я не ведаю. Ну, я ведаю, я поглядела, я там змогу чуть усього його стрімити, але это такое. Так, что у нас? Так, тут глюк. Тут... Ага, магия Редклифа. Ну, ладно, по хуторам тут, але нам треба ісці увогуле по сайду, дозбирать нашу партию. Потому что мы не у всех персонажей еще сустрели. Нек, так. Магчыма, Вульф, магчыма. О, перк. Так, што укачаць, потому что мінулы раз я укачала вось гэтае вось. Мне падаецца, вось тут вось добра есть. Вось новыя дыалогі. У дачыненні шляхты. Вось або новыя дыалогі адчыняюцца наконт гісторыі і царквы. Ой, вось гэта мне вельмі патрэбна. Інвентар паляпшаецца на 15 поінтаў. Ладно, давайте інвентар. Это вельмі мне патрэбна зараз. Перакладчык серыі Драгонэйдж казаў даўно у перакладзе астатняй часткі, калі ён распакуе файлы лакалізацыі. Так, ведаю, інквізіцыя і Вейлгард, але гэта ўсё роўна велізарныя гульні. То бок інквізіцыя больш за Origins і за Dragon Age 2. Ну, Origins, мабыць, тэкстава плюс-мінус столькі ж, але тут больш вось гэтых актыўных дыалогаў. Так, я вось сюды хацела, так? Не? Так, нейкі контакт з шэрымі стражамі. Окей, ладно. Жозефіна. Калі ласка. Руны нейкія знайшлі.
Так, вырятовать солдатов. Ну, Калина пошлем сюда. Это миссия. Угу. Это так само тут сюжет. Так. Тут и тут. Ярлы. Ну. Let's see what we have. Коли так. Гроші мені не вельми потрібні. А тут нічого не зосталось, окрім їх, так що... Йдемо. Ось мапа сусвіту. Это ж сюди, так? Угу. Так, варик. Тут, ну, Блаквал хай буде. Хм. Dispatch for you. This may be worthwhile. Так, а где квест? Вось гэта я хочу виконати. Я випадково не туди пішла. Упс. Ладно, зараз тут хутенько. Виконаємо гэта. А, ладно, нават не виконаємо. Так, не, пробачте, локація. Мне сюди. О, ты с нами телепортуешься?
Вітаю! О, ви не чули зараз дыалогі? Карацей. Я не ведаю чаму, але я чую дыалог. То бок мне дыалог ідзе добра. Але картка захопу яго не захоплівае. І яна не захоплівае дакладна толькі гэтыя рэплікі. І толькі высокія частоты. Я не ведаю чаму. Я не ведаю, што тут адбываецца, вось. Dispatch for you. Вітаю, патата. Мне на стрым панібель. Ну, праходзьце. Прысядайце. Гучна не размаўляйце, калі ласка. Тэлефон вымкнуць. П'ю ваду. Так, прабачце. Ну там, магчыма, так, знік гук дыалога, а гук бэкграунда застаўся. Я не ведаю, як гэта выправіць. На жаль. Я намагалась. Мне не атрымалось. Так. Не, гэта супадзенне. Мне падаецца супадзенне з гэтым. З піццём. Ну, таму што на мінулым стрыме таксама і там піцця не было. Вось. Так, ну, куды мне сюды? Паркур. Паркур. Абережно. Каменепад. Самого першага стрыма я нідзе нічым не размаўляю. Ну, я не ведаю. Гэта таксама было і на Nintendo Switch, калі мы гулялі у гэтага, у Star Fox. Ну, гэтая картка захопу, магчыма, я не ведаю. Мабыць, яе рэсетнуць неяк трэба. Будзем зараз гэтым займацца. Калі скажаце так, то я магу паспрабаваць гэтым заняцца. Але вы тады вам трэба будзе пачакаць. І гэта можа ўвогуле не спрацаваць. Няма ніякіх гарантый. Разумееце? Так мне асяроддзе зараз чуваць. Ну, я зараз глядзела. Не, пачакайце, навошта тады туды гэта? Лесвіца. Просто так, дзякуй. Murdered. Shit. We should see that their families are notified.
Угу. Наших солдатов забили. They have traditions. These men were just following a code. If the Inquisition can win their loyalty, we could steer them on a better path. Ой, блін. Давайте сюди хутко зганяємо зараз. То я пішла не по тому квесту. Я тут увогуле за биком. Ось. Хвилину. Ой, упс. У них там замес. Пробачте. Ось там гэта штука была. Ну, пакуль я ось так не памятила. Яе б мы не знайшлі, але ўсё роўна. О, як далеко капец. Так, ну что? Паркур. Ой, яка шкода, что вы не чуете его. Или вы его не чуете. Ладно, спробуем зараз виправити звук. Тут нема кнопки ресету. Ну, хз.
Так, зараз буде тест. Ви бачите щось? Так. Не, просто дивно, ви чуєте бекграунд гуки, але ви не чуєте самі голоси персонажів. Это дивно. Я не могу вести у меня. Мгм. Короче, я зараз намагалась клікати там на нейкія налады зрабіць вось гэта ўсё. На жаль, нічога не атрымалася, я думаю. Вось. Таму мабыць
М. Короче, я зараз так понакликивала, что у меня так само, ну, не, у меня не так, як у вас, я чую голоса, але у меня зникать просто на секунду, ну, а-ля статоры звуку з'явився, вось. Так вось. У меня есть яшчэ такая ідэя, у налада гульні тут зараз стаіць аўдыопрэсет дзеля навушнікаў паставіць, напрыклад, нейкі ТВ, вось, напрыклад. І паглядзець, мабыць, гульня зменіць нейкія частоты аўдыо і будзе лепей. Ну, для мяне гэта мой статар не змяніла, хаця вы хутчэй усяго яго не чуеце, або, мабыць, і чуеце. Ну, у меня зараз ён прям абрываецца гук. Вось, то бок вы, я бачыла на стрыме, вы чулі бэкграунд, хоць а не чулі дыалогі, а у мяне зараз усё статарыцца. Ну, я чую дыалогі, вось, але усё дрэнна. Кодекс Апкунары. Ну, можна паглядзець, якія тут офігенныя хвалі. Так. Ну, вы гэтых статараў зато не чуеце. Цікава. Тын-тын-тын. А, гэта гэтыя адзначылись. Угу. Так, ну что, куды идем? Ну, пошлите сюда. До речі, у нас тут новый тиммейт. Угу. Якого тут поінти? Так, ну ён у нас двуручник. Відавочно. Угу. Так, сюди. Тримай.
Армор. Пс. Так, ну гэта йому пригоже. Гэта. У гэтым хай ходзе. Аксесуары. Угу. Есть. Ой, не, мяне гэта бянтэжыць гэты статар у мяне, які цяпер мне не падабаецца. Ладно, стелса не будем. Спачатку маланка, пытанне пасля. Вітанки. Вот они меня прибегали. Угу. Книга Варика. Угу. Мог. И великан. Пиратчица.
Так, ну хто з їх переможе, як ви думаєте? Ваші ставки? Ой, я ще маланка від смог. Ну я ставлю на смока, погляніться. Я не веду, або огр, як його називати. Ну, великан мультикаритетом. Ну, мені ніхто не бачить, це головне. Ну, я почекаю, я не пойду туди. Мені вони заб'ють просто одним мізинцем. Так, йому все ближай до мене і ближай, мені не подобається. Ну так, так. Лепей там надлеглости лупите, скорее ласка. Не туди. Ну, я думаю, Клок уже повинен його забити. О, вот смог здесь это. О, ну мы его завалим. У его тут два этого стоит. Два тычка ему. Дайте все. I've got to ask, what's with Kunari and their swords? That's just the warriors. Ben Hasreth used whatever tools right for the job. Besides, didn't you name your crossbow after a woman? Point taken. Ну ось як він виглядає. Ось тобі і цмок. Ну цмок вижив, цмок звалив, так. А, тут тільки в этой. Угу. Дайте мне спокойно зачинить разрыв.
Да застрибніти. Упс. Я жива. Не веду, это не ті пришпіленки місце. Нам спочатку. Я коли гэтым усім займатися. Окей. А мені гэта гульня просто глючная. Ладно, есть. Не той бок. Как и сказала. Мгм. Не тут. А где? Ладно. Вот тут живи. Let's not linger here too long. Мастатство. Бла-бла-бла. Хтось скрав Кунари, бла-бла-бла. Церква. Штось. Старої історії гэта ўсё было.
Зачинено. Варик тут не допоможе, так? Ні. Ну, сюди віддавочно по квесту треба буде. Ладно, моя мета зараз дійти просто до ось гэтага лагера. І не ведаю, мабуть, паспрабаваць наладзіць стрым, тому што мне не падабаецца, як у мяне рвецца гук. Мне непрыемна гэта. Вельмі моцна, вось. Не атрымаецца, ну тады, мабыць, усё на гэтым будзе. На сёння. Тут были This camp was стражи. abandoned some time ago. Ось яшчэ бы мне гэтай камень мясцовый. У меня яшчэ адчуванне, што я неяк не так павінна была сюды прыйсці, але ладно. Там праз пячоры, мабыць, неяк пралезть. You want to set up camp? Угу. Упс. Угу. Так, ну я, на жаль, не бачу ніяких уваходів у печори. А, вон там бачу. Окей. Але мне ўсё роўна штосьці гук перерываецца, мне гэта вельмі не падабаецца, таму секунду. Так, зараз тестим или не? Не. Ну, на жаль. Ой, я не ведаю, я буду спрабаваць адчыніць гэта ўсё. Мабыць, гэта картка захопу такая лайновая, што яна ўжо не працуе. Это цалкам магчыма. Ну, або, я не ведаю, баферы, не баферы, а як гэта. Вам гук штосьці не дадае, мне зараз шатар, статар. І вось гэта ўсё. Гэта не справа, мне не падабаецца так зараз стрыміць. Ну, калі яно вось так лайнова працуе. Таму, магчыма,
Драгонейшн Инквизиции больше не будзе. Вось. Ну, я і сама у вольны час пройду. Неяк так, і, мабыць, тады ўвогуле гульні з PS5 не будзе, калі ўсе яны будуць так лайново працаваць. Вось. Не ведаю. Ну, што зрабіць? Ісці адпачываць я лішу. І всем такога жадаю. Всё. Быка мы знайшлі, дзе ён, вось ён. Мэта стрыма моя выканана, ён у нас у паці. Астатняе не маё, як казаць, не мае ўжо хваляванні, ад мяне не залежыць, жалеза гэтае працуе або не. Я тут, на жаль, нічога не магу зрабіць. Ну, вось так вось. На гэтых прыгожых хвалях, ой, непрыгожым, прыгожай лакацыі, магчыма, наша падарожжа, ну, ваша падарожжа, і скончыцца. Моё працягнецца. Не видно. Паглядзім. Так. Дзякую всем. На наступным тыдні Gamescom, так што дакладна будуць стрымы па яму. Мабыць, яшчэ па Бігволку. Ай, ну, толькі не ад мяне. Я і Бігволк не магу стрыміць. Я нічога не магу стрыміць. Стрімлер, які нічога не можа стрыміць з-за тэхнічных праблем. Ну, неяк так. Лару Крофт тады будзем праходзіць старую. Яна нармальна стрымалась. І, дарэчы, я ў першай часткі Лары Крофт там DLC яшчэ, оказывается, было, я і яго не побачыла. Там яно ёсць. Так што, мабыць, мы яшчэ павернемся да тых пакут. Але нічога не абяцаю. Усё, давайте. До наступнага тыдня. Iron Bull. I understand that among your people you are... What is the term? Ben Hasra. Secret police. Spies, basically. You spied upon your own people. Is that so different from Orlais or Ferelden? They have all kinds of people policing them. Not what they think. What you think is what you say and do. No. Калі раптам заціхлі птушкі, все жывёлы знайшлі схаванку, дзеці к тату бягуць на ручкі. Яна ідзе навальніца, прыходзі, калі ўсё сціхне. Навальніца, чакаю цябе. Ветер на дрэвы ўсё злецца, галінкамі нястроі намашуць, небасхіл пачынае іскрыцца. Яна прыйшла, пачынае вада з неба ліцца, сустракае зямля таямніцу, сустракаю і я таямніцу у жыцці маім. Навальніца, прыходзі, калі ўсё сціхне. Навальніца, чакаю цябе. Калі прыйдзе моя навальніца, злыя думкі ўсе разам заціхнуць, маланкі абдымуць сэрца, яно ажыве. Падымаюцца да неба рукі, падабаюцца мне грома гукі, падабаецца мне так маліцца у жыцці маім.